16 гадзіна ў Беларусі. Пра галоўнае на гэты час у кароткім выданні навінаў. З вами Юлія Лабанова. Вітаю. Менск віртуальна прымае паседжанне Савету кіраўнікоў дзяржаваў СНД на правах старшынства ў садружнасці сёлета. Сустрэча мусіла адбыцца ў беларускай сталіцы, але ў выніку каранавірусных абмежаванняў яна праходзіць у фармаце відэаканферэнцыі. У саміце бяруць удзел кіраўнікі 8 дзяржаваў, удзельніц СНД. Падчас свайго выступу прэзідэнт Азербайджану заявіў пра гатоўнасць пачаць перамовы аб мірным пагадненні з Арменіяй. Война и конфликт остались в истории. Мы готовы начать переговоры с Арменией по делимитации границы при условии взаимного признания территориальной целостности. И готовы также начать переговоры по мирному соглашению с Арменией. Нікол Пашынян пацвердзіў гатовасць армянскага боку да перамоваў. На парадак дня саміту вынеслі 11 пытанняў. Таксама плануецца прыняцце супольнай заявы да 30-годдзя СНД. Трагедыя на Віцебшчыне. Раніцаю загарэўся будынак на тэрыторыі бройлернай птушкафабрыкі ў гарадскім пасёлку Вярхоўе пад Віцебскам. Загінуў чалавек. Бройлерная пожар. Сігнал аб пажары паступіў у МНС о 9 раніцы. Гарэў недабудаваны будынак. Ратавальнікі пад слоем абваленых канструкцыяў знайшлі цела 57-гадовага будаўніка. Пажар ліквідавалі. Яго прычыны і абставіны трагедыі высвятляюцца. Здарэнне на Беларусь-Каліі. На рудніку на глыбіні 430 метраў транспартавая шахтавая машына ўрэзалася ў сценку горнай вырабаткі. Паводле інфармацыі з тачкам у прадпрыемства, у кіроўцы сур'ёзная траўма. Яшчэ некалькі чалавек пацярпелі. Паводле папярэдняй версіі, прычына аварыі – тэхнічная няспраўнасць грузавіка. У яго не спрацавалі тармазы. Это стан тэхнікі, которая выкарыстоўваецца на прадпрыемстве. І гэта не сакрэт, што яна, мякка кажучы, у занядбаным выглядзе. Аўтапарк абнаўляецца настолькі марудна, што гэта ўласна і прыводзіць да вось такіх вось здарэнняў. Гэта не першае надзвычайнае здарэнне на Беларусь-Каліі. У траўні ў шахце загінуў машыніст горна-вымальных машынаў, брыгадзір Анатоль Егіпте. Ковід наступае, а афіцыйная статыстыка не дагаворвае. Да журналістаў трапіла інфармацыя пра COVID-19 па Віцебскай вобласці. Крыніца перадала парталу «Зеркала.io» звесткі пра колькасць тэстаў з 5 найбуйнейшых медычных установаў Віцебшчыны. Згодна ім, колькасць інфікаваных на каранавірус імкліва павялічваецца. Калі ў пачатку верасня ў гэтых медустановах фіксавалася ў сярэднім 250 станоўчых вынікаў тэстаў штодня, то ўжо 4 кастрычніка іх было больш за 1500. Пры гэтым у той жа дзень Мінздароўя паведаміла толькі пра 1872 інфікаваных па ўсёй краіне, што дае падставу чарговы раз засумнявацца ў афіцыйнай статыстыцы. Паводле атрыманых звестак хварэюць у асноўным людзі сярэдняга і старэйшага веку. Большасці са станоўчымі тэстамі ад 31 до 60 гадоў. Ёсць у дакументах і дзеці. Станоўчыя тэсты зарэгістравалі ў 52 аднагадовых дзяцей. 78 пацыентам менш за 12 месяцаў. Школьнікі і студэнты цяпер не абавязаныя прыносіць у навучальныя ўстановы даведку з паліклінікі. Без даведкі хворыя могуць заставацца ў дома цягам 5 дзён. Тэлеграм-канал «Матолька памагі» распаўсюдзіў дакумент, які галава Мінздароўя Дмітрый Беневіч накіраваў міністру адукацыі Ігару Карпенку. З яго вынікае, што ў сувязі з эпідэміялагічнай сітуацыяй хворыя школьнікі і студэнты не абавязаныя ісці ў паліклініку па даведку. Захада гэтая часовая і будзе дзеяць да новых распараджэнняў. 2 крымінальныя артыкулы за 6 словаў. Менавіта такую колькасць словаў праверыць лінгвістычная экспертыза ў справе зняволенага журналіста «Камсамольскай праўды» ў Беларусі Геннадзя Мажэйкі. Яго абвінавачваюць паводле крымінальнага артыкулу ў распальванні варожасці і абразе прадстаўніка ўлады. Геннадзь Мажэйка другі тыдзень сядзіць у ізалятары. Падставай для затрымання стаў артыкул, дзе аднакласніца забітага Андрэя Зельцара ахарактарызавала апошняга як чалавека, які быў заўсёды за праўду і умеў пастаяць за сябе. І заявіла, што, цытата, не ведае, што яго падштурхнула на такі крок. Уласна гэтыя словы і праверыць экспертыза. 5-ы пакет санкцыяў супраць беларускіх уладаў можа быць гатовы ў лістападзе. Пра гэта са спасылкаю на высокапастаўленага прадстаўніка Еўразвезу паведаміў журналіст Рыкард Юзвік. На гэтым уся інфармацыя. Сустрэнемся на 17 гадзіне.